Вітаю ўсіх, хто гэтым нядзельным вечарам вырашыў далучыцца да майго эфіру. Вітаю адразу Дар'ю Кіры і Наталю Палішчук у чаціку. Адразу папярэджу, што можа трансляцыя крыху падвісаць, таму што тут вельмі нестабільны Wi-Fi, і улічваючы, што яшчэ так бачу, што пайшоў. Все можа абрывацца. Таму знікнуць нікуды не знікне, калі што яно працягнецца, але можа абрывацца, таму не палохайцеся моцна. Так, ну і давайте адразу пачнем з навінаў, якія там ёсць у спісе, і потым перайдзем ужо да уласных пытанняў. Па-першае, што цікавага адбылося на гэтым тыдні, гэта тое, што той самы ваяўнічы Макрон нарэшце заявіў яшчэ, што не толькі F-16 маюць быць у Украіны, але яшчэ і французскія міражы. Ось, заявіў ён гэта там падчас нейкага выступу, і ўвогуле апошнім часам Макрон вельмі шмат робіць такіх заяваў, бо ўсё ж такі Францыя імкнецца заняць месца той жа Германіі і Брытаніі на ролі лідара, так сказать, еўрапейскай гэтай суполкі, і узначаліць ўсё гэта, улічваючы, што Шольц там жуе соплі і не вельмі там штосьці збіраецца рабіць з гэтым. Ось, бо ў яго ж ўсё ж такі мае быць яшчэ тэрмін, а Макрону ўжо губляць няма чаго, пераабірацца ён ужо ніхто чакае. Так, ну, пайшло-паехала. Так, бачу, що... О, аднавілася. Аднавілася, бачу, цудоўна. Не, гэта не ў вас падвісае, гэта падвісае ў мяне. Таму што я тут знаходжуся, як, ну, не скажу, што там у срацы свету, але так досыць далёка адносна ад цывілізацыі, і таму, калі тут штосьці адбываецца, тут ўсё вельмі дрэнна. Становіцца нават тут мабільны інтэрнэт не вельмі якасны, таму нават на ім не атрымліваецца вывозіць. Ось, і, ну, павернемся да Францыі. Францыя імкнецца стаць такім палітычным і ўплывовым лідарам у Еўропе, таму робіць такія заявы. Таксама ён сказаў, што бліжэйшым часам будуць адабраныя украінскія пілоты, якія пройдуць навучанне і будуць кіраваць, уласна, гэтымі самымі міражамі. Вось, адзінае, што у мяне ўзнікла, калі я пачуў пра гэтыя міражы, гэта, калі памятаеце, такі быў яшчэ савецкі спеў. Ось, бо ў свой час, калі міражы гэтыя пачнуць наводзіць нейкага шораху на лініі фронту, расейцы гэтую песню таксама ўзгадаюць, гучыць яна, што же это было, скажы, міражы. Ось, спадзяюся, як мага хутчэй гэтая песня будзе пачынаць усплываць у галовах расейцаў. З другіх вельмі важных для Украіны навінаў гэта тое, што Зеленскі двойчы сустрэўся з Байденам. Чаму ён сустракаўся з Байденам? Таму што Байден заявіў, што ён чамусьці па нейкіх уласных прычынах не зможа прысутнічаць на саміце міру, які, уласна, Зеленскі арганізоўвае. Ось чаму ён не можа, канешне, можна там меркаваць пра розныя рэчы, але мяркую, што ўсё ж такі Байден клапаціцца пра сваю перадвыбарчую праграму і, скажам так, рабіць заявы на падтрымку там таго ці іншага боку у выпадку міру ў Украіне. Вельмі такая небяспечная справа, таму што ёсць выбарцы, якія, скажем так, схільныя да такіх пацыфістычных поглядаў, якім там все павінен быць мір і все такое. Ёсць тыя, якія з загостраным адчуваннем справядлівасці, якія лічаць, што ў краіне павінны быць павернуты тэрыторыі, і толькі тады можна размаўляць пра які-небудзь мір.
І таму Байден асабіста не робіць ніякіх заяваў пра тое, што ён падтрымлівае тую ці іншую, скажем так, сістэму міру ва ўкраіне. І на той же самы саміт, уласна, ён сам не паедзе. Але сустрэўся з Зеленскім, размаўляў і анансавалі яшчэ адзін пакет дапамогі на $225 мільёнаў. Ну, в основном там снаряды, ракеты, всялякая тэхніка, в тым ліку бронетэхніка, там джипы, машины і патрульныя катэры. У Байдена склероз, він забув про першу зустріч. Ну, я думаю, що ён хоць і стары, але думаю, што яшчэ не настолькі стары, каб забываць пра всялякія сустрэчы. Таму сустрэўся і сустрэўся. Не ведаю, там, ці будуць там угаворваць Зеленскага на нейкія там іншыя адносна ягоных поглядаў да міру, усталявання міру ў рэгіёне ці не, але я мяркую, што уласна для Украіны, украінцаў і уласна для Зеленскага няма іншых формаў міру, варыянтаў міру ў краіне, акрамя тых, якія уласна ён і агучвае. Тобто, што Расія павінна вызваліць все тэрыторыі, і Украіна мае аднавіцца у кардонах, у межах 91-го года. Бо, як бы, ёсць людзі, якія лічаць, што гэта не абавязкова, а ёсць хто лічыць і інакш. І ніхто гэтых людзей лічыць не будзе, каго там больш. І падпарадковвацца гэтай большасці таксама ніхто не будзе. Думаеце, мощны старикан? Ну, мабыць, паглядзім. Прынамсі, пакуль што ён прэзідэнт Сполучаных Штатаў, ён прымае рашэнне, але зноўку ж усе гэтыя рашэнні, ну, трэба разумець, што яны ўсё ж такі павязаныя з тым, што ўвосені там будуць выбары, і, скажем так, ёсць пэўная верагоднасць, што на гэтых выбарах Байден не зможа перамагчы. Таму, што Байден, што Трамп, яны не схільныя зараз рабіць нейкія гучныя заявы на падтрымку там таго ці іншага боку, ці таго ці іншага пляну міра адносна Украіны. Таму што такога роду заявы невядомым чынам могуць паўплываць на рэйтынгі. Так, што там у нас далей? Далей досыць цікавая навіна пра тое, што упершыню за ўсю вайну Украіны і Расіі учора быў знішчаны найнавейшы з вядомых самалётаў Расіі, гэта Су-57. Быў знішчаны ГУРам за дапамогай дронаў дзесьці там на аэрадроме на адлегласці 589 кіламетраў ад мяжы з Украінай. Вітаю таксама і пана Ікса у нас у чаце трансляцыі. Гэтыя самалёты, прынамсі, там пазіцыянуюцца самой Расіі як там самыя-самыя, і ніхто ніколі іх перасаміць і не зможа. Але літаральна на мінулым тыдні там у тык-току мне выскачыла відэа, і там распавядалася пра тое, чаму F-16 не зможуць знішчыць эскадрылью Су-57. І там распавядалася пра памеры, што Су-57 большы па памерах, ён больш хуткі, у яго большая там адлегласць, дыстанцыя палёту. Але пры гэтым ўсё роўна казалі, што F-16 не можа знішчыць эскадрылью Су-57 папросту таму, што эскадрыллі Су-57 у Расіі не існуе. Таму што папросту столькі самалётаў, неабходных для эскадрыллі, у Расіі папросту няма. І немагчыма знішчыць тое, чаго не існуе. Такі досыць тролінгавы ролік, але
набірае ён папулярнасці ў тыктоку, бо я так паглядзеў, яго там нармальна так лайкалі. Ось. Таму бачыце, нават без усялякай амерыканскай там зброі і дазволаў і гэтак далей на амаль што 600 кіламетраў ад мяжы летаюць дроны, і памятаем пра гэтую самую яшчэ загарызонтную радыёлакацыйную станцыю, якая была 2 тыдні таму там знішчана. Там увогуле 1800, здаецца, было так. Таму ўсё гэта адносна. І нават тыя словы Байдена, што быццам бы яны там дазволілі страляць сваёй зброі па тэрыторыі Расіі, але потым там у адным з інтэрв'ю Байден сказаў, што але мы не даем дазвол выкарыстоўваць гэтую зброю па там Маскве, Крымлю там і гэтак далей. Ну, зразумела, ніхто і не збіраўся выкарыстоўваць гэтую зброю па Маскве і Крымлю, таму што, скажем так, калі так казаць, ад такімі матэматычнымі тэрмінамі, ад змены Пуцінаў нічога ў Расіі не зменіцца, таму што праблема-то не ў самім Пуціне, а праблема ў сістэме, якая там. Таму заб'еш ты гэтага Пуціна, ну будзе іншы Пуцін. Таму страляць па Маскве сэнсу ніякага не мае. Вітаю таксама Ілона Макса у нас у чаціку. Так, мы тут пробегаемся по навінах, якія былі. І адной з такіх непрыемных навінаў было тое, што польскі памежнік, які ахоўваў мяжу Польшы з Беларусю, які быў паранены на тыдні падчас там чарговай, невядома якой па колькасці спробы мігрантаў з тэрыторыі Беларусі патрапіць у Польшу, быў паранены, там досыць сур'ёзна у яго была траўма галавы, і ў выніку гэты памежнік ўсё ж такі памёр. На што уласна польская старана накіравала у Беларусь бессэнсоўную паперку з патрабаваннем таго, каб высветлілі асобу гэтага мігранта і выдалі яго Польшы, каб яго змаглі засудзіць уласна ў Польшы за забойства памежніка. І што можна з гэтага, якія высновкі можна зрабіць? Па-першае, тое, што нават такія безглуздыя спробы ціснуць на памежныя краіны, як засыланне папросту там мігрантамі, яно можа быць небяспечным для грамадзян гэтых краін. Як мы бачым, польскі памежнік загінуў у выніку такой безглуздай справы, як штурм мяжы мігрантамі. Таму, але чамусьці Польша працягвае рабіць выгляд, што псаванне паперы праз надсыланне будзе-якіх лістоў, запытаў і так далей у Беларусь быццам бы здольна на штосьці паўплываць. Я вельмі здзіўлюся, калі яны атрымаюць на гэтую паперу які-небудзь адказ, хай нават там і кшталту, што не ўдалося высветліць асобу і гэтак далей. Але мне падаецца, што ніякага адказу там папросту не будзе, і гэтую паперку папросту там скамкаюць і ў сметніцу выкінуць. Там яна нават, я перакананы, не дойдзе да канчатковага прызначэнца. Так, Польша вже дастатньо стурбувалась чи ні. Ну, палякі, насамрэч, там досыць шмат ідзе штодзённых гэтых спробаў ператнуць мяжу. Ну, і тое, што пра гэта там не пішуць зараз, там раней, калі там у 21-22 годзе, калі там па 1500 гэтых мігрантаў стаяла на мяжы, там пра гэта яшчэ пісалі і казалі, што вось ай-яй-яй, як все дрэнна, мігранты, міграцыйная крыза. І зараз нічога не змянілася, там па 600, па 700 спробаў на месяц, гэта па 20-30 спробаў на дзень, то бишь літаральна на гадзіну, кожную гадзіну там 1-2 спробы ператнуць мяжу
кожную гадзіну. Ну, і ўявіце там колькі там мяжа-то з Беларусі з Польшай таксама не кароткая. І літаральна кожную гадзіну ў якім-небудзь месцы гэтай мяжы адбываецца спроба. І тое, што пра гэта папросту зараз не кажуць так шмат, як казалі раней, калі гэта ўсё толькі пачыналася, гэта не азначае, што гэта знікла. І для Польшы зараз вось гэта смерць памежніка, гэта як такі шылчок па носе. Бачыце, што можа адбыцца ўсё, што заўгодна. Таму зразумець, што з Беларусі ўвогуле там трэба пабудаваць плот і жадана не гэты там з калючага дроту там і нейкіх там такіх спарудаў. Жадана бетонны і вышынёй так метры па 3. Каб там увогуле немагчыма было яго ніяк пералезці, акрамя як толькі пераляцець. Таму не дарма тыя ж літоўцы, латвійцы зараз плануюць свае бюджэты на наступны год уласна з тым, што яны будуць мадэрнізаваць межу з Беларусю, увогуле раз'яднала і прыяднала. Так, гэта з-за таго, што тут, дзе я знаходжуся, вельмі нестабільны Wi-Fi, таму што калі тут адключаецца электрычнасць, тут все пачынае вельмі дрэнна працаваць. Так, давайте пачытаем ваши пытанні, там былі, я бачу, пані Тымашевіч, што Польша зрадзіць чи як? Не, Польша таксама зараз яны там трошкі санкцыі ўвялі на увоз з тэрыторыі Беларусі. Літоўцы там увогуле жорстка все зрабілі, што там увогуле ніякіх прадуктаў нельга было завозіць у Літву, нават там ваду у бутэльцы завозіць немагчыма было. Тое, што едзеш, напрыклад, все там у бакавым бардачку у дзвярах там стаіць бутэлька з вадой, нават яе нельга было завозіць у Літву. Вось так там, здаецца, пасля там некаторых скаргаў там зараз пераглядзелі гэта, і калі там, так ты везеш гэтую бутэльку, яна ўжо распакавана, то быццам бы можна яе завезці. Але там што тычыцца там усялякіх прадуктаў, немагчыма іх ужо завозіць. Я мяркую, што з Польшай будзе тое ж самае, бо Літва скарачае гэтую колькасць памежных прапускных пунктаў, і калі не прасвоўлю, адзін застаўся, і новыя адкрываць яны не плануюць. Гэтак же самае Польша таксама абмежвала некаторыя прапускныя пункты, а некаторыя папросту закрывала. Таму не выключаю, што ўвогуле іх можа застацца там адзін ці два, там адзін каля Гродна і адзін у Брэсце. Так, через Раву Руску один автомобіль в годину пропускали. Там былі такія моманты, што і на украінскай мяжы яны таксама там штосьці пачыналі прыдумваць, але я прынамсі не чуў пра тое, што там былі б нейкія такія вялікія праблемы з пераходам праз мяжу, калі ў цябе там усё ў парадку з дакументамі. Так, навіть якщо вони перейдуть польський кордон, полякам це не страшно, вони за рахунок України виконали квоти по біженцям, тому вони їх можуть спокійно далі передавати. Тут випадок у тим, що передати це можна передати, але коли ти переходиш в незаконний спосіб, ніхто тебе нікуди там передавати не має права. Ты будешь, калі тебе затрымаюць, ты застанешся на тэрыторыі той краіны, у якой ты застаешся, таму што ты парушыў законы ўласна гэтай краіны. І там, калі ты нават скажаш, што я там не хочу быць у Польшы, я хочу ў Германію, ніхто тебе з Польшы ў Германію не накіруе, таму што ты парушыў заканадаўства Польшы. Тут крыху інакш гэта ўсё працуе, прынамсі з нелегальнымі мігрантамі. З легальнымі там ўсё значна прасцей, там для гэтага законы і пішуць. Так, вибачте, тут мне крыху Телеграм пишуть.
Так, пане Томашевич, ви вважаєте поляків поцами чи як? Ну, глядячи тое, што вы укладаеце ў паняцце поц. Бо як бы поц, наколькі я ведаю, поц гэта скарочаная пацан. Ну там не все ж поляки пацаны, ёсць ж там і жаночага роду поляки, скажем так. Ось, але, скажем так, як і ў любой краіне, як я люблю казаць, даўбаёба ніколі не выбухць. Таму яны ёсць і ў Польшы, яны ёсць і ва ўкраіне, у Беларусі ввогуле там купа. Ось, паўсюль ёсць даўбаёбы. І вельмі дрэнна, калі гэтыя даўбаёбы пачынаюць уплываць на большасць. Ось, таму ось гэта дрэнна. Ось, ну, тая ж, напрыклад, сітуацыя з фермерамі, калі там фермеры быццам бы штосьці блякавалі. І ўзнікала пытанне, а сапраўды гэта фермеры. І па прыкладзе там аднаго з іх, там, аказваецца, і не фермеры, і аказваецца, і не польскія. Ось, таму все тут варта праверяць перад тым, як пра штосьці казаць. Так, і калі тут будзе заважаць вам шум, тут у мяне пачаўся дожджык. Ось, і тут акно адкрыта, калі што, напішыце, калі будзе заважаць. Здаецца, цей шумопадаўляльнік працуе і не павінна вам быць гэта чутно. Так. Вот что мама грай. Зноўку ж один непонятный термин заменяется на другие непонятный термин. Давайте зразумелыми, развернутыми литературными, скажем так, словами. Так, польські добровольці ще існують. Знаю, що були під Бахмутом і зараз їх канал мовчить. Ну, про власне некое польское подразделение особное я не чув. Але у тих іншоземних легіонах, у яких мені доводилося бути, так, зараз, секунду, я вам рекламу приберу. У тих іншоземних легіонах, у яких мені доводилося, так, знову, легкий дисконнект. Тут час від часу, я так зрозумів, попросту перезагружаецца гэты мадем ці што, і там ось такія перападключэнні ідуць. І час ад часу я буду подвисать. Илон Макс, давайте литературными словами. Ось, тому што кожны у гэты выраз можа укладаць все, што заўгодна. Вот здесь литературными словами напишите значение, якое вы надаете гэтым словам. І тады я змагу сказаць вам сваю рэакцыю на тое, лічу я палякаў гэтым самым ці не. Так, ну, Польща, вона як Турція, вона переслідує свої інтереси і робить це по максимуму. Як всі роблять, в принципі, там тут без ілюзій. Ну, так, тому що навіть, бачите, коли та ж Туреччина заявила, що у Турції, власне, буде проходити гэты російський БРИКС, всі почали там зрадайобіць на Турцию, что ось там Турция прогнулася под Россию и так далее. Летом Эрдоган вышел там и подчас некого интервью почал сказать, что не, мы там не подтримливаем ни пляны России по теории миру у регионе, ни и так далее, а просто ось мы там предоставляем пляцовку для гэтага самого БРИКСу. І быццам мы тут попросту там, як кажуць, не прыйшлі пиздец. Зараз усё аднавіцца.
Здається, пайшло? Ці ні? Ну-ка. Ні, не пайшло. Все, здається, пайшло. Так, пайшло. Бачу, що ідеш стрім. Ідеш, правильно? Іде, все показує. Да, бачу, що все показує. Нарешті. Так, на чим ми там спинилися? Спинилися на поляках. Так, пан Тимошевич в Закарпатті. Ні, я не в Закарпатті, я на Вінниччині. Это криху ближе, і тому так, але я досить на такой нормальной одлеглости от города, я тут у селе. Тому з сувязю тут все вельмі дрэнна. Нават калі няма электрычнасці, звычайная сетка вельмі дрэнна працуе. А сяле, дзякуй, што так, о, бачу, што пайшло. Зноў пайшло. Ой. Складаны тэхнічны эфір. Напэўна, складаней, чым з пабітым тэлевізарам, калі я там нічога не бачу, але там хаця б я разумеў, што ўсё ідзе, і ад мяне там мала што залежыць. Тут все значна складаней. Так, ну і апошняя навіна, гэта што? Гэта Ціхановская і яе большасць. Ось літаральна некалькі там дзён таму напісала яна пост про тое, што неправільна, оказывается, ось яе называць беларускай апазіцыяй, таму што апазіцыя гэта меншасць. А Ціхановскай, оказывается, большасць. Ну, на што я там, ну, вы бачылі, хто падпісаны на мой тэлеграм-канал, бачылі гэты пост. Ось з колькасцю прагаласаваўшых за каардынацыйную раду, і гэтая большасць складае 6700. Ну, уласна, мне было вельмі смешна з таго, што чалавек лічыць, што 6700 гэта большасць, але, скажем так, хтосьці вось убіў у галаву, што вось нас большасць, таму што гэта па метадычцы, гэта па там нейкіх гэтых самых па планах і ўвогуле для ўсіх навінаў нас большасць. Гэта тое ж самае, што што гэты пост Парашенка, на якім ён там ідзе сярод дронаў, выкладзеных там, прычым не ў коробках, а на коробках. Это уявіце, колькі часу трэба, каб там досыць багата там дронаў, каб іх, па-першае, сабраць, раскласці ось так, каб Парашенка на відэа мог прайсці сярод іх. І гэта ж тое ж самае, як вось гэтая заява Парашэнкі, што пакуль вы там чухаецесь, я працую. Гэтак жа самае і у Ціхановскай большасць. Бо, ну, павінна быць большасць, і кажуць пра тое, што там большасць. Ну, але ва ўсіх адэкватных людзей нічога акрамя смеху гэтая навіна і гэтая заява не выклікае. Так, в прынцыпе, якщо тут электрычнасць ёсць, все больш-менш стабілізавалася, в прынцыпе, і навіны скончыліся.
якраз і так, калі нават адняць вельмі все хутка. Таму давайте накидывайте там пытанні, паразмаўляем, паадказваю на ваши цікавасці. Так, Света, я вам вангую вашу дружину, буду звати Світлана. Ну, навряд. Ось, мне чамусьці падаецца, што імя маёй жонкі будзе з меншай колькасці літар. А скільки білорусів на планеті? Здається, щось калі там нейкая былі выборы, еще больш-менш адэкватныя. Ось там лічылі щось каля 12 мільёнаў. Ну, з тых, хто мае прагаласаваць. Гэта, значыць, без уліку непаўналетніх. Без уліку непаўналетніх 10 каля 12 мільёнаў беларусаў, але мне падаецца, іх стала значна менш апошнім часам, таму што, ну, большасць беларусаў вырашыла папросту, што ім не мае сэнсу быць беларусамі, ім прасцей стаць там жыхарамі іншых краінаў, тых, у якіх яны знаходзяцца зараз у эміграцыі. Што, в прынцыпе, рацыянальна. Дарэчы, ось бачыў навіну пра тое, што беларуская мова ўйшла ў спіс самых гэтых, як яны, які выміраюць, карацей. І беларуская мова, скажем так, на мяжы знікнення, таму што прычым там спіс такі з усялякіх моваў, і там могли такія мовы, што я пра такія не чуў. Там, ну, крымска-татарская, там яшчэ нейкія там дыялекты такія, пра якія я вовля ніколі не чуў. І вось беларуская з дзяржавай ну, калісьці у 10, зараз ужо ў 9 мільёнаў у цэнтры Еўропы, і вось гэтая мова гэтай дзяржавы, аказваецца, знікае. І бліжэйшым часам, калі нічога не зменіцца, яна, уласна, і знікне. Ось тому, ось так. Так, ну, давайте распавяду вам крыху, дзе я зараз знаходжуся, каб пакуль вы там накидываеце сваіх думак і пытанняў, я знаходжуся, зараз скажу дакладна, загуглю, як это называется. Ось, открою на мапе, каб не помылиться. Так. Я знаходжуся у Северыневская лікарня адноўлівальнага тыпу. Ну, попросту рэабілітацыйная такая. Рэабілітацыйная лікарня. Тут всялякія штукі робяць. З большасці тут, як я казаў у відэо, якое я публікаваў там зранку, в основном тут бабулі усялякія, там праблемы з суглобамі і так далей, і яны тут складаюць большасць тых, хто тут знаходзіцца. Ось так ёсць тут некалькі і ваенных, і все гэтыя ваенныя, в прынцыпе, са мной в одной палаце знаходзяцца. Палата у нас на 4 чалавекі. Так. Ну, що тут? Ну, тут не мілфы, гэта ўжо там новы ўзровень. Гэта яшчэ там далей за мілфаў, там на так 10 удвая па ўзросце. Як я сябе пачуваю? Да нормально, в прынцыпе, я і не адчуваў сябе там неяк дрэнна, ці там яшчэ неяк. Скажем так, што датычыцца звычайнага грамадскага жыцця, не будь я былым военным, мяне і не лікавалі. Бо, ну, як калісьці, калі я прыйшоў яшчэ ў Беларусі да лекара, калі у меня было расцяжэнне цей звязкі на плечы, таму што я там бейсбол граў зашмат. І я кажу, што мне баліць плечо. Я кидаю мяч, мне баліць плечо. Він кажа, ну так не кидайте мяч. Гэтак же сама і зараз у мяне з гэтымі плечамі. Так, я могу паднімаць рукі, я могу там разводзіць у бакі, я могу там себе спину пачухаць. Ось так я не могу
напрыклад, опустить. Ну, не могу взять руки ў замок на спине. Раней мог, принаймні, з одной стороны. Зараз не могу, тому що не рухаються у меня таким чином руки. Там у боки руки не так разводятся. Просто рухи ось уперед, скажем так, все, что спереду, я могу робить руками. Все, что крыху больше за 180 градусов от фронту, я уже не могу. У меня нема той рухомости у суглобах. Тому якби нейкай такой звыш неабходнага лікавання мне якби не павінна надавацца, але, скажем так, гэта ўсё ж таки заважае рабіць нейкія справы, але гэтыя справы ніяк не звязаныя з звычайным грамадскім жыццём. Таму трэба трошки поаднаўляцца. Да таго ж з'явілася магчымасць тут праз знаёмых сюды патрапіць. І досыць такія цікавыя працэдуры. Адзінае, што мне тут падабаецца, гэта краваць. Краваць, на якой я, власна, зараз сижу. О. Аднавілася. Так, все, аднавілася. І зноўку пачало щось крутіцца. Але, здаецца, все ідзе. Так, ложак такі досыць класны, мне падабаецца. Мне падаецца, што у ім можна сидзець. Не абавязкова лежаць, а можна і сидзець. Ось, і ў яго ёсць ось такі класны пульт. Ось такі, бачите. І тут можна рэгуляваць пад'ём ног, там, спінкі і гэтак далей. І па сутнасці, увесь вольны час я попросту сижу у гэтым ложку. Досыць зручна. І ты можаш там сам сабе там падагнаць, як табе там зручней. Сидеть там можно, там, например, поднять спину, опустить ноги. Досить прикольно. Ось, і до того ж матрас так само класний. Ось, і такий досить мягкий і зручний. А ще тут є ліхтарик у пульте. Технології. Так, ложик сапраўды такі трошки мажорскі. До речі, падобны ложик, тільки крыху шырэй. Здаецца, перадалі мне неяк з Германії. Ось, і я яго аддаў у обласную лікарню кіевскую. Таму там таксама ёсць такі класны ложак з усімі маторчыкамі. Я неяк задумаўся ось так вось увечары, быццам бы, калі б я сидзеў і ўсё такім вось складзеным стане, і калі б выключалася святло, электрычнасць, як мне раскласці яго. Тут гэтыя маторчыкі, як без маторчыкаў выпраставаць гэты ложак. Але там, нарахую, маюць быць гэтыя штукі для того, каб гэта ўсё здзейсніць.
Так, ну і давайте пакуль ёсць у нас больш-менш стабільны інтэрнэт, літаральна яшчэ некалькі хвілінаў пачакаем на вашыя пытанні. Якраз амаль што гадзіну будзем мы ў эфіры з гэтым неякасным інтэрнэтам. Ось, таму давайте я тут дачытаю. Лішка нічого так звярнула на нього увагу адразу матрас ортопедичний полюбе. Ну, хутчэй за ўсё так, ён такі як паралонавый, але такі, ну, не досыць мягкі, але і не досыць жорсткі. І калі ты яго так, ну, ціснеш, павяртаецца назад у форму. Гадуюць добрыя, ну, з ежы, ну, ось што з ежы, ну, конечно, не Закарпаття, ось, але, скажем так, трохразовае харчаванне, бескаштоўнае для мяне. Ось, ну, як у звычайнай такой, нагадвае такую звычайную, не скажу там, армейскую сталоўку, але такую сталоўку. Больш за сталоўку, ось, але тут, ну, ёсць пэўныя пытанні да гэтага, але не рэстаран. Не элітны рэстаран, але такое. Так, жыць можна. Мне тут яшчэ тут пра знаёмых, мне тут хатняга капчонага мясца перадалі, таму так, недахоп білку мне ёсць чым закрываць. Ось я там дадаю сабе гэтак мясца, там, да, калі там раптам мне не хапае. Макароны, дарэчы, макаронаў яшчэ не было ні разу. Ні разу не было макаронаў. Пакуль што рыс, грэчка. Дарэчы, зранку чамусьці даюць не кашу, як звычайна, а суп. Такі суп-бульёнчык. Я б сказаў, бульённы суп. Ось, хаця звычайна, ну, як бы каша зранку. Ось, а тут суп. Ну, не знаю, меня в принципе задавальняе, таму што папросту бескаштоўна. Калі штосьці хочацца, можна паехаць там, ці схадзіць у краму і набыць, калі табе там чагосьці не хапае. Там ваду, напрыклад, мінералку якую-небудзь, колу, там, печыва, яшчэ щось. Тут час ад часу мясцовыя тут прыносяць клубніку. Мы тут елі там цэлы паддон гэтай клубнікі прапаноўвалі. Ось, таму мне тут прапаноўвалі ўвогуле на рыбалку. Тут і лодку казалі, і лодка ёсць, там, і ўсе снасці, і вудачкі, і там, і ўсё што заўгодна. Бяры і ідзі лаві. Тут побач такая рэчка ёсць, і бачна нават. Ось, там такая, як затока. Таму, як бы, развагі на выхадных можна сабе знайсці, але я не фанат гэтага ўсяго, таму сижу ў ноутбуке і граю у сталкера. А так, звычайна 5 дзён на тыдзень тут працэдуры. Даюць такую кніжку зараз. Ось такая кніжка, твоя ўласная лікавальная, і там записывают все гэта, там прозвішча, імя, там палата і так далей, кабінеты, у якія мне патрэбна патрапіць кожны дзень. Ось, і з гэтай кніжачкай ось так ходзіш, там табе адзначаюць даты, пішуць, калі ты там прыходзіў, што рабіў і гэтак далей. Таму ты, па-першае, ты не забудзеш, калі тут што ідзе. І просто ходзіш, ось там, і все гэтыя штукі робіш. Тут нават ззаду расклад руху аўтобусаў. Ну, досыць так нормально. Ну, мяне все задавальняе. Прынамсі, хаця б просто таму, што гэта бесплатна. Так, ну, мы суп їмо зранку. Всі в моєму краї, тому це нормально. Ну, не знаю, я, звичайно, зранку яка-небудь кашка була, там, звичайно, яку-небудь там вівсянку.
давалі. У армейцы нават нам давалі звычайна там якую-небудзь або перловку, або там гэтую вісятку, або там макароны. Ось. Ці картоху. Тому, ну, якби я не скаржуся на харчаванне, мяне задавальняе, якби все класна. Якби і ніхто яшчэ ад гэтага харчавання не памёр. Дарэчы, узважыўся і 91 кілаграм я стаў, я ўвогуле раскабаняў. Таму трэба неяк скідаць. Тому що апошняе, што я памятаю з сваёй вагі, гэта 86. Ось, а зараз я стаў 91. Ось, але па росце я быў 185, зараз тут памераў 184 з паловай. Тому дзесьці все ж такі пратрузіі не проста так з'явіліся. Пратрузіі не проста так з'явіліся, на палову сантыметраў стаптаўся, і вось гэтыя міждыскавыя, міжхрыбцовыя. Так, напэўна, так. Адлегласць зменшылася, і калі так з кожнага па некалькі там дзесяткаў міліметраў прыбраць, то якраз гэтыя паўсантыметра і атрымаецца. Таму крыху стаптаўся. Скільки років ви вже в армії? Ну, я не постійно в армії, зараз у мене немає, наприклад, існуючого контракту. В цілому у мене час по контракті криху більше за год. Ось скільки там уже війна отримується. З 22-го, зараз 24-й, 2 годи. Ну, ось год. Год гэтых з 2 годов я на контракте был. Это не обов'язково, що непосредственно весь гэты год я там на нулі ебашусь, там закопа не вылажу, увогуле не, большую частку гэтага часу я там праводзіў дзесьці там на навучаннях, на фармаванні і гэтак далей. Але паўдзельнічаў і УБД маю. Ось таму. Ось так. 5 кілограм всього, що там скидати. Ну, 5 не 5, але якби, 5 кілограм нормально. Це шмат. Ось, ну, мне хотілося б важити криху менше. Хотілося б, конечно, бути криху більше у плані фізичного розвиття. Але важити криху менше. Але це речі, які несупоставляльні. Бо об'єм мышцаў і об'єм жиру, яны по ваге яны вельмі адрозніваюцца. Бо калі там взять, напрыклад, кілаграм мяса, ну, умоўно взять кілаграм мяса і взять кілаграм тлушчу, ну, гэта жир по-беларуску, кілаграм тлушчу, і по об'ємах кілаграм тлушчу будзе значна больше за кілаграм мяса. Таму, каб набраць, калі б у мяне гэта ўся маса, усе гэтыя 5 кілаграмаў былі ўласна мышцамі, я б, мабыць, быў бы задаволены, але такая ось складачка на жываце шосьці дае мне зразумець, што не зусім гэта ўсё адтуль. Так, можна, конечно, сказаць, што я фігура боксера па фігуры Тайсона Ф'юрі, але я все ж таки не боксер. Таму імкнуцца да фігуры Тайсона Ф'юрі я таксама не маю жадання. Жанкі ні сабакі на косткі не кідаюцца. Ну, як мне ў свой час мой брат казаў, там падчас першага свайго шлюбу, бо яго там жонка была такая не з худых. Ось, ён сказаў, што лепш качацца на хвалях, чым біцца аб каменне. Таму тут таксама такое, скажем так, палка о двух концах. Ось, таму ось так.
Ну, гарної людини багато немає. Ну, я все ж таки хочу, щоб мені було шмат, але не за кошт тлущу. Тлущу, сала і так далі. Хочеться бути багато, щоб мені було багато, але за рахунок все ж таки некої мишечної маси. Скажімо так, корисної маси, яку можна буде для чого-небудь уживати. Ну, бо глядячи, наприклад, на того ж Єну, ось вчора, до речі, там на Твічі бачили, Наталя Поліщук докладно бачила вчора Єну. У порівнянні з Єною я такі сухі. Ну, ось, але Гена криху менше по рості, тому, як кажуть некоторые тренеры, что чем человек больше низкий и мышцы больше короткие, ну, за рахунок того, что и кости коротей, и мышцы больше короткие, их простее тренировать. Ну, яны хутчэй растуць у аб'ёмах. А таго ж яшчэ генетыка на гэта ўсё ўплывае. Таму вы, ну, рэдка вы пабачыце бодыбілдераў, якія там пад 2 метры. Таму што вельмі складана на такія вялікія мышцы прапрацаваць іх, каб яны мелі такія формы, якія там неабходны для конкурсу. Ось, ну і да таго ж яшчэ Гена, да рэчы, прафесійны спартовец. Ён займаўся там гэтымі ММА там і так далей. А я не прафесійны спартовец. Таму я зараз лежу у ложку і на рэабілітацыі знаходжуся, а Гена підараў хуярыць. Але, мабыць, хутка, у хуткім часе, прынамсі я на гэта вельмі спадзяюся, будзем хуярыць разам. Прычым у прямым сэнсе. Так, ну і добра. Бачу, што нема больш пытанняў, таму такое. Давайте уже будем развитываться. Я вам нагадаю, что вы можете поставить подобайку, конечно же, под гэтым відэо. Можете яшчэ яго зарэпосціць там сваім родным, блізкім і так далей, калі лічыце, што тут распавядалася пра штосьці важнае, істотнае, пра што павінен ведаць літаральна кожны беларус, украінец, там кіргізец, таджик, там не ведаю, хто яшчэ. Ось, таму падабайка, рэпост, і хацелася б яшчэ, каб каментар з 7 слоў з'явіўся пасля гэтага відэа, таму што менавіта праз усе вось гэтыя маніпуляцыі алгарытмы Ютуба і распазнаюць, ці папулярнае гэта відэа, ці варта яго прасоўваць, і ці варта яго паказваць яшчэ каму-небудзь, акрамя тых, хто яго ўжо паглядзеў. Таму ўсё гэта вельмі неабходнае. Трэба спачатку файна падлічыцеся, адужайце, пан Іван. Дзякую вялікі. Ось, таму працуем, пашыраем беларускі, украінскі, беларускамоўны, украінскамоўны Ютуб. Ось, і дзякуй за тое, што былі, сачылі і стваралі актыўнасць, нягледзячы на тое, што былі тут тэхнічныя збоі і гэтак далей. Дзякуй, што дасядзелі, даглядзелі. Ось, і вялікая вам павага. І слава Украіне, і, конечно, жыве Беларусь.